Мы живем у добрый час, калі наш народ подняўся за свою бацькаўшчыну, за свою свободу. И будем спадзявацца, что эта свобода до нас придет. Мы ее завоюем. Что я хотел бы сказать в связи с тем, что отбывается. Вы бачите, что люди выходят сотнями тысяч по всей Беларуси, выходят под нашими святыми стягами, говорят об тем, что необходна новая влада, необходна новые выборы, необходна справедливость, необходна, каб зникла эта античеловечая система. Что мы бачим? Яны выходят с кветками, со стягами, яны спевают песни, яны ніякай агрэсіўнасці, яны мирно идут по своим городе калёнам. И вот гэта характерность нашего народа. Ён вельмі вытрыманы, разумны і стойкі. Вот уже другі месяц выходят практично каждый день. И это уражвае на ўвесь свет, потому что свет привык бачыць, калі пачынаюць паліць машины, переворачивать, кидать коктейли Молотова, начинается такая агрессивная сутычка. У нас этого нема. У нас этого нема, и тем не менш, этот народ консолидуется больше и больше робится упевненным у своих силах, и они здзіўляюцца. И они здзіўляюцца тому, что они не ведают, кто мы такие есть. Мы, белорусы, наследники великой культуры Великого княжества Литовского. Это была белорусская старожитная держава. Там была шляхетская демократия. Там выбирали соймики, там выбирали князя. Там николи не было тирании. Там были выбранные суды. И стагоддзямі мы так жили и воевали с Москвой. Гэта даром не проходит, гэта адлюстроўваецца у генетычнай памяти нации. И вот теперь, когда нация засведчила себе, она показывает свою культуру. Сотни тысяч людей ходят по Минску, ніякого сміття. 78 тих самих груп волонтерских, які ходять з мешечками і збирають сміття. Бо это наш город, это наша країна. И они здивляются, что люди становятся на лавочку и сдымают обуток. А дома як вы становитесь? Дома вы так само сдаваете обуток. Город Минск – это наш дом. Беларусь – это наш дом. И тому белорусы зараз показывают приклад культурных людей усяму свету. Что мы бачим с другого боку? Мы бачим ненависть, жорсткасць до гэтага народа. Яны адносяцца до нас як до акупацыйнага насельніцтва. Інакш гэта ніяк нельга растлумачыць. Інакш гэта нельга. Сколько людей побили, покалечили, 6 человек на смерть забили, расстреляли. Коли человек идет по улице, выскакивают с синего автобуса, его хапают. Яны его не ведают. Яны просто ведают, что это идет белорус, треба хапать, бо они их ненавидят. Дзяўчынка 9 годков, рисует классы и пишет, она только научилась еще в школе писать, «Живе Беларусь». Подходят два менты и кажут, а ты что же то сделаешь? И начинают тебя арестовывать. И начинают звонить у отдел по неполногодовых, как ее забрали. Выходит батька с матью и отбирают. Что это такое? Что это такое? Так вот, мы повинны ясно разуметь, что отбывается у Беларуси. У Беларуси есть оккупаційная улада чужой державы, якая проводит оккупаційную политику супраць свайго народа. Гэты Лукашенко, як толькі прыйшоў у 94-м годзе, ён засведчыў сваю ненавісць да ўсяго беларускага. Калі вы чуеце яго по тэлебачанню, глядзіце в інтэрнэце, вы бачыце, што яго перакошвае прыслове Беларусь. Ён же не можа сказаць, нормально назваць. Ён кажа, это і свядомы, яго перакошвае. Першае, што ён зрабіў, сказаў, што беларуская мова нічога не варта, хаця ён сам на ёй не размаўляе. Ёсць толькі ангельская, расійская. Другое, што ён зрабіў, спаліў падручнікі беларускія. Яны былі ўсе спаленыя. Потым былі знішчаныя беларускія школы. И так теперь мы пришли до такого
до такого выніку, што ў нас няма палітычнага класа. Нашыя лідары, які былі, сядзяць тут у турмах, альбо выгнаныя за мяжу, альбо забітыя. Вы ведаеце, колькі чалавек забілі. Так вось, гэта ўсё рабілася такім чынам ад ненавісці да гэтай нацыі. І ён гэта не скрываў. Ён называў нас народцам, абзываў усялякімі словамі. І цяпер, калі вы бачылі ў інтэрнэце, як з аўтаматам бегаў, казаў, мы яшчэ з імі разберомся. Ён яшчэ з гэтым народам будзе разбірацца. Вельмі важна адэкватна ўспрымаць становішча. Таму што, калі ўзнікаюць ілюзіі, тады будзе бяда. Трэба разумець, што гэта ёсць, што гэта за ўлада, супроць чаго яна змагаецца, што яна хоча зрабіць. Калі мы гэта зразумеем, тады мы пераможам. Таму што пакуль што нашыя людзі думаюць, ну як жа вы, вот міліцыя, свае людзі, як жа вы свае, да якія яны свае. Па-першае, яны не свае, а па-другое, яны выконваюць чужую палітыку, чужой дзяржавы. Хто гэта свой будзе пляваць на сваю мову? Хто-то яе будзе знішчаць, хто-то будзе сваіх дзяцей біць, хто-то будзе цягнуць іх у аўтазак, хто-то іх будзе свае так не робіць. Так вот, цяперака сітуацыя ясна паказвае, што Лукашенко, ОМОН, яго кліка пачалі вайну супраць беларускага народа. Ён змяніў пракурора, даў задання, каб усюды, дзе людзі самаарганізоўваюцца, калі ёсць нейкія групы, ёсць нейкія там па вывучэнню мовы, што каб гэта знішчалася. Чаму яны так чулі? Таму што народ пачаў самаарганізоўвацца. Нема лідараў, лідар ёсць сам народ. Зараз кожны дом робіцца партызанскім атрядам. Чаты, дамах, у тых самых, у раёнах людзі паміж сабой дамаўляюцца, і ім робіцца страшна. Яны выбіраюць нового прокурора, кідаюць гэтых мордаваротаў, каб знішчалі тое, што творыцца людзьмі. Нічога не ўдасца, але будзьма гатовыя да барацьбы. І другое, не будзем спадзявацца на Еўропу. Ужо прайшоў месяц, Еўропа не зрабіла нічога. Яна толькі заклапочаная і робіць дэкларацыі і гэтак далей. Таму на Еўропу мы не спадзяёмся. І можа і добра, таму што там, дзе наўмешвалася, была толькі шкода. Натуральна, мы разумеем, якая небяспека ідзе з Расіі. Яны толькі чакаюць, каб была магчымасць нейкім чынам Беларусь пад відам дапамогі захапіць. І вось Лукашенко звярнуўся да Пуціна, што каб ён яму ў разе чаго дапамог. Што гэта такое у міжнародным праве? Гэта здрада. Калі кіраўнік дзяржавы звяртаецца па ваенную дапамогу да другой дзяржавы, это здраднік. Яго трэба аддаваць пад суд. Калі кіраўнік другой дзяржавы заяўляе, што ён па просьбе кіраўніка іншай дзяржавы гатовы ўвесці войскі на дапамогу, гэта акт пагроза агрэсіі. Гэта ёсць пагроза, так караецца міжнародным правам. Таму трэба звяртацца да кіраўнікоў дзяржаў, у Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, у Савет Бяспекі, да прэзідэнта Трампа, аб тым, каб яны прынялі адпаведныя меры і прадухілілі інтэрвенцыю Расіі. Ведаеце Будапешtsкі мемарандум, калі мы аддавалі зброю атамную, то краіны, Злучаныя Штаты, Англія і Расія сталі гарантамі нашого суверэнітэту. Адзін з гарантаў цяпер праводзіць антыбеларускую палітыку. Учора у Нью-Йорк Таймс была перадавіца пра беларускія справы. І там было написано, што беларусы, якія жывуць за мяжой у Амерыцы, Нью-Йорку, пішыце да нас пісьмы. Мы будзем іх публікаваць, яны хочуць ведаць нашу думку. Слухайце, звяртаюся да вас, пішыце ўсе, пішыце ў Нью-Йорк Таймс, гарадскія. Адзін абзацель пішыце аб нашай полю, аб тым, каб нас ведалі, каб нас падтрымлівалі, бо адзіная краіна, якая нам можа дапамагчы, рэальна, это Амерыка. Это адзіная краіна. І да Амерыкі, да кіраўніцтва Амерыкі трэба звяртацца. І наступнае. Вось людзі кажуць, што выходзяць ужо другі месяц, а выніку ніякага. Вынік ёсць. І ведаеце, які вынік? Што мы становімся народам. Вот людзі выходзяць, яны салідарныя, яны ўпершыню адчулі сябе, што сотні тысяч, што мы нацыя.
и люди, которые там были, мне рассказывали, это дзівоснае адчуванне, адзін аднаго падтрымліваюць, адзін аднаму рады. Это вот шчасце салідарнасці. І гэта стварае нашу сілу. Так не будзе, што ўвесь час яны будуць біць людзей, і гэта будзе бесканечна. Так не, людзі будуць арганізоўвацца. І вот то, што ўжо пачалі арганізоўваць чаты па дамах, па раёнах, потым будзе арганізоўваць самакіраванне, дружыны па абароне, ўсё гэта будзе ісці, і народ не пераможаш. Мы толькі павінны ведаць, што павінны спадзявацца толькі на сябе. З Расіі будзе толькі варожая акцыя, з Еўропы ніякая, можа дапаможа Амерыка. Але спадзяёмся толькі на сябе, і тады свабода будзе з намі. Вось гэта самае важнае, каб мы адчулі ўпэўненасць у сваіх сілах, каб мы адчулі салідарнасць, і каб мы не баяліся, што нас застрашваюць. Сёння я паглядзеў, жанчыны выйшлі. Слухайце, такіх жанчын нідзе на свеце няма. Это просто, я кажу, золоты запас нации. Это такие и культурные, и змагары, и все. Это просто цуд. Вот коли вышли женщины на борьбу, это свидчит об чем? Об единстве нации. Потому что, коли выходишь мужчины, то жонка может сказать, слухай, ну тебе что больше надо? Там и так далее. Это нема. Это уже единство. И дети, и женщины, и мужчины. Это единство нации. И мы переможем. І наступнае. Конечно, знішчылі вельмі шмат. У гэтых выбарах ніхто ад нацыянальнага руху не ўдзельнічаў. Але арганізуюцца. Недавно створаны беларускі нацыянальны сакратарыят за мяжой. Это прадстаўнікі з Нямецчыны, Амерыкі, Польшчы і Германіі. Я з'яўляюся каардынатарам гэтага сакратарыята. Пакуль што мы даем розныя рэкамендацыі, аналізы, робім, звяртаемся да кіраўнікоў, вот напісаны былі лісты Трампу, Джонсону аб гэтай сітуацыі, пра якую я кажу. Але мы ставім задачу, каб беларусы самаарганізоўваліся ў рух «Вольная Беларусь». Арганізавацца трэба самім па гарызантальнай сістэме. Бо калі будзе класічная арганізацыя, будзе цэнтр, субардынацыя, то яе вельмі лёгка знішчыць. Чаму яны не могуць нічого зрабіць з дэманстрацыямі ў Мінску? Таму што няма лідараў. Сам народ ёсць лідар. І яны ідуць рознымі калонамі па ўсіх раёнах. Гэтыя мардавароты кідаюцца туды-сюды, яны нічого не могуць зрабіць. Так вот, арганізацыя павінна ісці такім чынам. Арганізуйце суполкі, 2-3 чалавекі. Па гарызантальнай лініі, калі іх будзе шмат, потым яны арганізуюцца ў арганізацыю з кіраўніцтвам. Але цяпер трэба рабіць так. І наша задача ў першую чаргу, каб гэта арганізавалася на Беларусі. Таму што тое, што вот гаворыцца там перамовы, каб ён даваў там новыя выбары, ўсё, да не пойдзе ні на якія перамовы, не будзе даваць ніякіх выбараў, ўсё это вядома, але это гаворыцца. Калі яго можна прыціснуць, калі будзе сіла. Вот коли эти народ, які зараз выходзяць просто з кветкамі, і вот калі арганізуецца ў сілу палітычную, калі будуць розныя арганізацыі, калі будуць студзі, калі яму стукнуць кулаком па стале, так як было ў Польшчы. 10 гадоў палякі змагаліся пры ваенным становішчы і прымусілі іх сесці за стол і прыняць адпаведнае рашэнне. Вот таму трэба гэта ствараць. Больш таго, трэба ствараць і тут, за мяжой. Тут нас шмат. Тут свободно, аб'ядноўваецца суполкі. Галоўны лозунг наш цяпер руху гэта Лукашенко прэч, новыя выбары па Канстытуцыі 94-го года ў парламент і прэзідэнта. Это асноўныя два лозунгі. Але ў цэлым гэта праграма нацыянальнага адраджэння. Вось тут вы ў свабоднай краіне. Аб'ядноўваецеся, зараз ёсць інтэрнэт. Читайте, обменивайтесь думками, рыхтуйте всякие пикеты, рыхтуйте материалы, об'ядноўвайцеся між собой. Хай гэты рух будзе ва ўсім свеце. Калі мы яго створым, тады мы пераможам. Таму што інакш мы будзем выходзіць, а яны нас будуць біць. Мы павінны арганізоўвацца. Вось моя такая просьба да вас. Калі трэба звязацца са мной, пакуль што можете через Facebook, через Telegram, у нас «Вольная Беларусь», ёсць канал на Телеграме, можете непасрэдна. А потым мы гэта ўсё можам пашырыць і праводзіць адпаведную работу.
Вось. Вельмі важна для беларусаў, я маю контакт пастаянны кожны дзень, вельмі важна маральная падтрымка нас усіх ва ўсім свеце. Ім вельмі добра, што і Аўстраліі, і Амерыцы, і ў Канадзе, што ўсюды беларусаў падтрымліваюць. Гэта маральная падтрымка вельмі важна. І другое, вельмі нам істотна, каб у нас арганізоўваліся фонды дапамогі сем'ям забітых, дапамогам тых, каго пакалечылі. Амаль 1500 людзей пакалечылі, яны інваліды. Ведаеце, што адбылося? Гэта людзі кінутыя, трэба ім дапамагаць. І потым узнікне пытанне важнейшае, як гэта пераправіць за мяжу, але калі вы арганізуецеся, вы будете пра гэта думаць, вы гэта вырашыце. Дык вот, мы тут сабраліся не проста, каб абмяняцца думкамі, мы гэта сіла. Мы гэта сваім сведчаннем, мы падтрымліваем нашых сяброў. Цяперака Беларусь павінна перамагчы. Таму што ніякай перспектывы ў гэтага вар'ята няма, які пагражае аўтаматам уласнаму народу, які ненавідзіць уласны народ, які пазачыняў школы, які пазнішчаў усё, што можна знішчыць. Гэта так доўга не будзе. Толькі будзьце ўпэўнены ў нашых сілах і будзьме дапамагаць адзін аднаму і нашаму народу на Беларусі. Перамога будзе за намі. Упэўненасць гэта сіла для перамогі. Будзьме упэўненыя. Жыве Беларусь і жыве вечна. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!